Каб калыскі сваёй не забыцца, гэтым жыве моя сённяшняя суразмоўца, педагог з Пастаўшчыны Тацяна Сарок. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Тацяна Иосифовна, ну вот у нас просто сёння свята народнага мастацтва. Канешне, гэта пра вашу маму будзе гаворка, пра вашу сям'ю, пра тое, як вы любіце народнае мастацтва і што вы робіце цікавага. Але я пачну з верша, які напісаў мой сябра, аднакурснік Евген Пясецкі. Ён у вас пабываў. Так. І ён напісаў: каб калыскі сваёй не забыцца, каб не счезнуць сярод нягод, прахалодай з прадвечнай крыніцы наталі мяне мой радавод. Ён напісаў гэты верш не проста так. Ён напісаў гэты верш, паглядзеўшы вось вялікае пано, якое зрабіла ваша мама пры вашым удзеле, які называецца «Наш радавод». Ваш радавод налічваецца з 1831 года. Ну вот скажите, як вот складалася вот гэтая праца, потому что я ведаю, что вы дапамагалі маме, вся сям'я гэта рабіла. Так, приехали на телебачение снять фильм про маму. Ну и вот копнули, что надо про карані поговорить. Ну и мы зрабілі такі малюнок як бы на паперы. Ну, дрэва такое. Такое дрэва, вышло, вот такое дрэва. І от з'явілася задумка яго вышыць. Ну, на льняным палатне нарисавалі вось такое дрэва, атрымаўся такі вялізны, тоўсты дуб. Именно вот дуб атрымаўся, потому что вельмі шмат у нас радні, вельмі шмат людзей. Там вышыта на тым, у той час было 116 імён. Аднак наша дрэва расце, з'яўляюцца новыя маладыя лісточкі, і яго трэба будзе прадоўжыць нейкім чынам. Аднак вось яно ёсць вось такое, і я думаю, што не кожны ведае свае карані, не кожны можа скласці такое дрэва. Ён складаецца з 7 пакаленняў. Ну, а скажите, як вот вы адшукалі, расказвалі, як вы шукалі вот гэты... Это вся работа мамы. І яна тэлефанавала знаёмым сваім. Ну, у той час яшчэ ж многія былі жывыя, і, ну, как бы, мы ведалі свой род. Ну, Лілія Радзіоновна Зарецкая, гэта ж вядомая майстрыха, і, канешне, пра яе сёння многія ведаюць. Працавала яна звычайнай даяркай, і вот калі да яе прыйшло гэта жаданне рабіць вот гэту прыгажосць? Ведаеце, яна з маленства рабіла. Яна связала крючком сурветкі, якія до сих пор у нас ёсць. Ну, тады, калі наражала дзяцей, у нас нарадзіла 5 і выхала 5 дзяцей, то, канешне, з часу не хапала. І, ну, як вы сказалі, даяркай працавала. Ну, але былі мінуткі свабодныя, і яна вязала адзенне нам. У той час таксама быў дэфіцыт. Кофты, штаны вязала, шапкі, шалікі і так далей. А вот у 70-х гады яна убачыла у жанчыны кавёр у суседняй вёсцы. І вось з таго пачалося яйная такая творчая дзейнасць. Дыван, ну, насценны, так? Вось яна яго зняла малюнак, і мы ўсе, і мы дапамагалі, малыя школьніцы, 3 сястры. А другое такое вялікае пано, як увогуле цікава нарадзілася, гэта пано пра пісьменнікаў. Слова беларускае вечнае. Імёны 34 класікаў беларускай літаратуры. А это, ну, когда праходзіў паставы дзень пісьменнасці. І вось я не помню, хто. Ну, вот узнікла вот такая ідэя вышыць такое палатно, таксама на льняной тканіне. І оно атрымалася ў выглядзе такога як бы вянка з каласкоў і васількоў, і, ну, дзе былі вышыты імёны гэтых вот класікаў беларускай, пачынаючы ад Ефрасіні Полацка, Кірыла Тураўскага, да Рыгора Барадулі, ну, да нашых сучаснікаў. Ну, што яшчэ там было? Кніга раскрытая вышыта, беларускі літары беларускага алфавіта і сонца, якое вот як бы асвятляе як сімвал ведаў. А яшчэ была вышыта это карта Пастаўскага раёна. І ўсе ведаюць, што ў нас жыў
уражэнец нашых вёскі агароднікі Владзімир Дубоўку і яго вядомы твор «О Беларусь, моя шыпшына». І вось на гэтым палатне ўжо вышыты не васількі і каласкі, а вышыты там плады і кветкі шыпшыны. Ну і словы яго «О Беларусь, моя шыпшына». Ну, скажите, вот, а вы якім чынам далучыліся да вот гэтага, ну, скажем, майстэрства, таму што увогуле далейшае ваше жыццё таксама працягвалася, вы паступілі на мастацка-графічны факультэт Віцебскага педагагічнага універсітэта. То есть вы звязалі сваё жыццё таксама з народным мастацтвам? Так, ну, напэўна, это карані, я так думаю. Я бачыла, ну, што мама робіць, што як это прыгожа атрымліваецца. Ну, канешне, я яшчэ мала гэтым займаюсь, ну, як не столькі часу, аднак, канешне, это справа любімая моя. Ну, вы сціпла вельмі гаворыце. Я ведаю, што вы з вучнямі займаецеся. Мы пра гэта пагаворым яшчэ, але скажыце, вот калі стварыўся у вас музей, вот гэты музей, дзе мы былі, дзе вы правялі такую цудоўную экскурсію, вось калі ён стварыўся ў вашай школе? У мамы у 20-м годзе была вялікая выстаўка ў доме рамёстваў ў паставах. І потым мы ўжо ў дома не было дзе размясціць гэта ўсё. Поэтому мы нашлі месца ў школе, і вось там размясцілі ўсе гэтыя работы. І, канешне, першымі наведвальнікамі былі нашы вучні школы. Это было летом, быў лагер. І вот эти деткі былі, дзеці былі, і прадстаўнікі з раёна былі, з сельсавета, ну, настаўнікі нашай школе. Вот было такое адкрыццё нашага музейнага пакоя. Ну, а працы вашай мамы не толькі вот у музеі знаходзяцца, яны ўжо крыху разыходзяцца. Так. Ну, как бы на выставах, я думаю, напэўна, можа нету. Ну, у пастаўскіх бібліятэках яны ёсць. То палавічкі, то падушачкі якія-то. У многіх людзей, у сяброў, знаёмых, тыя, которые именно цікавяцца творчасцю, народнай творчасцю, вот, вышыўкай там, або вязаннем. А з выставамі яна пабывала вельмі многа дзе. І ў Літве была, і ў Расіі, і ну, Беларусі ў розных гарадах. На славянскім базары некалькі разоў. Мае за гэта ўзнагарод шмат. Вы ж выкладаеце вытворчае навучанне, так? Вы як з дзецьмі займаецеся? Што умеюць вашы дзеці? Шыем. Занимаемся рукоделием, ёсць для гэтага часы, крючком, і бісерам, і пляценнем макраме, ну, і вышыўкай, і крыжыкам, і гладдзю. А я таксама вяду гурткі ў школе, і поэтому мы больш за ўсё там, таксама ж ёсць праграма, але мы вот часто там рыхтуемся да розных конкурсаў, робім дэкаратыўна-прыкладныя работы і з вышыўкай, і з вязаннем. Вельмі шмат робім з прыроднага матэрыялу, і у нас ёсць дыпломы. Ёсць, так. Шмат дыпломаў? У тым годзе, у 2024-2025 навучальным годзе у нас было 33, пад маім кіраўніцтвам, 33 дыпломы. Былі і раённага, былі і абласнога ўзроўня. Вы ў школе ўжо, я ведаю, 40 гадоў? Амаль 140 гадоў. Вось так, як вы казалі, па адной сцяжынцы вы ў школу і назад? Са школы, так, 40 год. Блізка ад дома школа? Да, 7 мінут хады. 7 мінут хады. І вот за гэты час колькі вучняў вашых вось прайшло? Шмат прайшло вучняў. Як я казала, што мы ўжо вучым, вот, ну, я вучу унукаў сваіх першых выпускнікоў. Усіх помнім. Усіх памятаеце, яны таксама, вот, многія з іх жывуць у раёне вашым? Жывуць. І займаюцца вот такім вот мастацтвам? Ёсць такія людзі, да. Як вы размалёўвалі аўтобусны прыпынак? Ну, ведаеце, у нас есть 2 автобуса, которые подвозят деток. И стояла там просто платформа. И детям было холодно, то ветер, то дождь. А потом ДРСУ, мы уже заробили, то поставили становочку. Ну и председатель сельсовета говорит, надо их как-нибудь там отдячить. И говорит, может, вы там что-нибудь намалевали. Я подхватила эту идею. У меня в Ковзанах там дети были, ну, учатся там. Я уже не своих брала с новоселковских, а там, которые живут, которые там и садятся. Ну, заробили малюнок, и они с радостью приходили после уроков, и мы малевали эту установку на школьную тематику. Там мы нарисовали и сову разумную, и
книжку открытую, с которой там и литеры, и формулы, и солнце там светит. Вы обмерковывали эскизы? Ну и так, мы в интернете кое-что там подшукивали, где-то свое добавили, ну то есть вот так вот. Вы на своем уласном городе насення высадживаете для тых ваших мастацкіх твораў. Ну, навогуле, я, як і мама, кветкі гэта ўсё. Вось дзе не вазьмі яе работу якую-то, усюды кветкі. Так вось у мяне пока до гэтага яшчэ не дайшло часу, як не буду працаваць, думаю, што можа буду вышываць. А цяпер вырошчваю вельмі шмат кветак на гародзе. Вырошчваю хрызантэмы, астры, цыні, любыя розныя кветкі. І вельмі люблю сухацветы. Вот. І сухацветаў, ну вот в этом годзе вырос такі прыгожы авёс. Потым мы выкарыстоўваем для розных кампазіцый, для карзіначак там розных, которые можна павіншаваць, кого-то падарыць, можна добавить туды нейкія і ягадкі, ну і все, што прыдумаецца, што фантазія. І жывых кветак такія кампазіцыі можна зрабіць. Мама ваша, вы прадаеце свае творы? Мама не прадае свае творы. Адзін час як-то мы хотели что-то продать, а потом мне шкода становится. Мама говорит, это мои дети. Ось. И вот самое цікаве, вот, насколько она любит их дарить. И дарить нас с великим задовольнением. Особливо, вот я уже повторюся, говорила, что когда люди приходят и захапляются, ось, важно, что они захапляются, и она ось дарить. И вот и на не одну подушку, надо пару. Или там не одну сурветочку, надо пара была. Так, дораць, вельмі много падорана. Если калі это ўсё яшчэ сабраць у кучу, то, што падорана, то, напэўна, быў бы яшчэ такі другі музейны куток. Ну і вы таксама пераймаеце гэтае майстэрства, і не толькі вы кажаце, і сёстры вашы. Так, мы можам шыць, вязаць, вышываць, усе. У чым вы бачыце жаночае шчасце? Жаночае шчасце, як увогуле шчасце, ну, у сям'і. Калі ты можаш любіць, аддаваць свой клопат, ласку сваім родным і бачыш, што гэта ўсё да цябе вяртаецца. Шчасце знайсці сваю справу, любіць сваю работу, шчасце нейкі любімы занятак мець і атрымліваць ад гэтага задавальнення. Шчасце сустракаць кожны дзень, радавацца этому дню, нават калі ён там і не вельмі добра склаўся. Шчасце тым, каб было мір на зямлі. Вось я хочу вам зрабіць камплімент, і, канешне, гэта таксама вельмі цікава. Вот вы столькі гадоў працуеце ў школе, у вас сям'я, у вас клопат, але вы захавалі спартыўную форму, вы выглядаеце вельмі молада. Якім чынам гэта дасягаецца? Дзякую за камплімент. Калі чалавек любіць жыццё, то, напэўна, ён і душой малады, і знешне малады. Цяпер, можа быць, вы хацелі б таксама задаць пытанне мне, нашай праграме? Не, ну, спытаць я, напэўна, не хочу нічого. Я просто хочу вам падзякаваць за то, што вы нясеце беларускую мову. Не так шмат людзей, которые размаўляюць чыста на беларускай мове. Вот я таксама стараюсь, але ж, канешне, не атрымліваецца так. За тое, што у вас у гасцях вельмі такія цікавыя людзі. Ну, можа, яны і не вельмі там нават і знакаміты, але вот цікавыя людзі, вы іх знаходзіце. Дзякуй вялікі. Я хочу сказаць, увогуле, вы калі сказалі пра мову, я хочу сказаць і павіншаваць вашых настаўнікаў і вучняў, таму што ваша настаўніца з вашай навучэнкай атрымалі дыплом і прыз за беларускую мову на конкурсе «Васількоў шапатлівую мову», якая праходзіла ў Мінску, в Акадэміі навук. Так што перадавайце ім таксама маё віншаванне. Так, я назову эту фамилию, это Лиза Батура и Алена Александровна Девятовская. И хочу сказать про нашу школу. Школа наша невеликая, крыху больше, чем 100 человек, але хочу сказать, что и в такой невеличкой сельской школе, которая вядзе прадметы на беларускай мове, шмат таленавітых і настаўнікаў, і вучняў. І
Таксама у нас добра развіт спорт, спартыўнае жыццё, асабліва зімнія віды спорту, тэніс. У нас заўсёды ўдзельнічаюць і ў раённых, і абласных алімпіядах дзеці. Дзякуй. Поэтому- Ну, жадаю вам плёну, поспехаў, перадавайце прывітанне сваім аднавязкоўцам, сваім настаўнікам, вучням. І нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй суразмоўцай была педагог, народны майстар Тацяна Сарока. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.